У канцы 1940 году у новадалучаных заходніх абласцях БСР колькасць трактароў нарэшце дарасла да лічбы 997. А яшчэ было адкрыта аж на 100 кінотэатраў, 92 дамы культуры і 220 бібліятэк. Гэтыя дадзеныя прыводзіла СБ год таму, у канцы жніўня 2024 у артыкуле «Западная Белоруссия до и после 1939 года. Почувствуйте разницу». Мы не СБ, мы канал «Загляне сонца», і сёння не будзе нічога пра колькасць трактароў на душу насельніцтва. Паспрабуем разабрацца ў тым, ці адчулі самі людзі заходняй Беларусі розніцу да і пасля. Хутенька нагадваю, што наш праект народны, бо існуе з вашай дапамогай. Дзякую вам за гэта велічэзны. Калі вы хочаце, каб супорцераў сталася больш і нам было прасцей рабіць чарговыя выпускі, усе адмысловыя інструменты ёсць у апісанні відоса. Яшчэ раз дзякую вам і нізкі паклон. Вы крутыя. Пагналі глядзець. Самая антыфашысцкая дзяржава ў свеце, дзе людзей садзілі за фашызм і працу на германскую разведку, у 1939-м уступіла ў вайну супраць Польшы на баку тых самых фашыстаў. Логіка. Немцы пачалі 1 верасня 1939-го, а саветы дачакаліся, пакуль тыя возьмуць на сябе увесь цяжар вайны, і ударылі 17-го. Калі ўсе асноўныя польскія сілы былі ў баях на захадзе, а на ўсходзе засталіся памежнікі КОП і ўсё такое. Бо ў палякаў, калі што, была дамова пра ненапад з боку СССР. І яны гэтай дамове вельмі наіўна верылі. Зацаніце майстэрства фармулёвак крамлёўскай дыпламатіі. Сённяшні Лаўроў проста зайчык у параўнанні з тым, што я зараз прачытаю. Советское правительство не может также безразлично относиться к тому, чтобы единокровные украинцы и белорусы, проживающие на территории Польши, брошенные на произвол судьбы, остались беззащитными. Ввиду такой обстановки, советское правительство отдало распоряжение главному командованию Красной Армии дать приказ войскам перейти границу и взять под свою защиту жизнь и имущество населения Западной Украины и Западной Белоруссии. Гэты тэкст саветы ўручылі польскаму паслу ў Маскве 17 верасня. У той момант, калі іхныя войскі, пачынаючы з 5-го ранку, ужо ваўсю пераходзілі мяжу. Польская дзяржава перастала існаваць. Былая Польшча. Вось гэта вяршыня цынізму насамрэч. Казаць так пра дзяржаву ў мінулым часе, хоць яна працягвае змагацца ужо з двумя ворагамі, нацыстамі і бальшавікамі. І зразумела, што гэтыя ворагі значна мацней за яе. Мы не будзем падрабязна разглядаць мілітары аспект гэтай аперацыі. Нагадаем толькі, што крэпасць у Берасці першы раз баранілася ад немцаў акурат тады. І баранілі яе палякі. Немцы ж пасля і горад, і крэпасць перадалі саветам. Ну і таксама адзначым кейс абароны Гродна, ужо ад саветаў. Там, што цікава, бараніліся не столькі рэгулярныя часткі, сколькі харцэры, гэта такія польскія скауты, ды розныя адстаўнікі. Гэта абарона стала легендай. Палякі пра тое нават знялі фільм. Калі хочаце, зробім асобную серыю пра гэта, пішыце, калі ласка, ў каментары, мы ўсё чытаем і вельмі вам удзячны. Так ці інакш, было ясна, што Польшча не дасць рады з двумя агрэсарамі такога велічэзнага маштабу. Польскі ўрад скіраваўся ў Румынію, а таксама даваў загады вайсковым адступаць туды ж, не ўвязвацца ў баі з рускімі. Але ў саветаў была задача адразаць шляхі адступлення і як пабольш узяць людзей у палон. Калі кампанія скончылася ўжо пад канец верасня, немцы і саветы паціснулі рукі адно аднаму і пачалі абмен тэрыторыямі і палоннымі. Тэрыторыямі, бо немцы зашлі задалёка на ўсход. Таму аддалі саветам Беласток, Берасце, Кобрын. 28 верасня дамова між Рэйхам і СССР пра сяброўства і ненапад. 16 кастрычніка новую мяжу выйшлі ахоўваць савецкія памежнікі з НКУС, бо памежныя войскі менавіта іх вотчына ў той час. Пасля абмен палоннымі. У лагерах таго самага НКУС налічылі 125 коска 4 тысячы польскіх палонных. З іх больш за 43 тысячы аддалі немцам. Немцы ж перадалі СССР 13 575 чалавек. Як ні парадаксальна, палякам часта было лягчэй выжыць менавіта ў нямецкім палоне. Пра што сведчыць фота з таго самага палону. Не санаторый, канешне, але ёсць меркаванне, што выжыць куды прасцей, чым па савецкі бок. А вось саветы ніякага статуса вайсковапалонных, ніякіх канвенцый не вызнавалі ў прынцыпе. Таму гісторыя пра Катынь.
Калі ўвесну 1940 года без суда і следства ў лесе под Смоленском расстралялі больш за 15 000 чалавек. Разлік Сталіна пазбавіць польскі народ вайсковых кадраў, эліты, каб ніколі ўжо тая дзяржава не паўстала. Калі хочаце, і пра гэта мы зробім адмысловы выпуск, таму што пра Катынь сапраўды трэба ведаць. Што яшчэ варта разумець пра версень 1939-го? Расія часта падае сваю агрэсію як вызвольныя паходы, падтрымаць мясцовых, якія прасілі, плакалі: прыйдзіце, калі ласка, і памагіце нам. Ці вось яны паднялі паўстанне, а рускія взялі і прыйшлі ім на дапамогу. Тут ніхто паўстанне не падымаў. КПЗБ, камуністычная партыя Заходняй Беларусі, была ліквідавана Сталіным у тым самым 39 годзе, яшчэ да верасня, бо яна была яму ўжо без усялякай патрэбы. Тупа чалавек выкарыстаў яе і выкінуў. Таму, калі мы паглядзім на савецкія агіткі таго часу, там няма нейкіх мясцовых паўстанцаў са зброі альбо нават вызваленых вязняў польскіх турмаў. Не, толькі савецкі жаўнер, такі дзядзя Сцёпа Велікан і мірныя жухары, замучаныя панскім гнётам. То бок наратыў такі: беларусы, бязвольныя ахвяры, жанчыны, дзеці і дзяды з вусамі. Ну а саветы прыйшлі як гуманітарная місія. Вось вершык Ісакоўскага, які пераказвае нібыта ўражанне простага селяніна. Са шляхтою вы насмерць воевали, а нам не замутили і вады, ні яблока ні разу не сорвали, не затоптали ні одной гряды. Пазнаеце? Ну, натуральна ж, вежливыя людзі, як у Крыму ў 2014 годзе. Давайте адаб'емся. Кастрычнік 1939-го. У Беластоку, які немцы перадалі шчасліва саветам, ладзіцца народны сход Заходняй Беларусі, дзе правільна падабраныя дэпутаты правільна галасуюць, каб Заходняя Беларусь была далучана да БСР у складзе аж на 5 абласцей: Баранавіцкай, Беластоцкай, Берасцейскай, Вілейскай і Пінскай. Калісьці існаваў вось такі падзел. Канешне, на новую вотчыну прыязджае хазяін Пантелеймон Панамаренко. Пра яго у нас была асобная серыя. Го глядзець, калі яшчэ не глядзелі. Ёсць словы самого Панамарэнкі пра першую паездку і ягоныя ўражанні. Ён тады адведаў Стоўбцы, Мір, Карэлічы, Наваграда, Княсвіж, Слонім, Барановича і гэтак далей. Белорусский крестьянин-бедняк, частый середняк, гол и раздет. Сахара в деревнях никогда не покупали, несмотря на кажущуюся дешевизну 1,5 злотых за килограмм. Белорусское крестьянство настроено прекрасно, поддерживает всем, чем может Красную армию. Во всех этих городах, в которых пришлось побывать, я не встретил ни одного человека, который бы не владел русским языком. Прекрасно все говорят по-русски, даже молодежь. А яшчэ Панамаренко робіць філалагічныя адкрыцці, бо чуе новые для сябе словы. Крестьяне говорят на настоящем белорусском языке, причем употребляют много слов, которые, как нас здесь уверяли, нацдемовские, выдуманные. Нацдемы могли выдумать в литературе, а народу привить не могли, тем более западным белорусам. Тыя самы нацдемовскія слоўцы, за якія куча народу пайшло ў топку на піку рэпрэсіях у БСР у 30-х годах, бо яны тыпу выдуманыя, штучныя і ўсё такое, аказаліся нармальнай беларускай мовай. Панамаренко вось шчыра здзівіўся. Але зусім іншыя адкрыцці, зусім не філалагічныя, чакалі звычайных людзей. Тут мы адмыслова бярэм не нейкіх там супердзеячоў ці пісьменнікаў, але простых сялянаў, якія тады былі дзецьмі ці падлеткамі. З сем'яў зусім небагатых, прычым праваслаўных беларусаў, а не палякаў. То бок сацыяльная база, нібыта сацыяльная база савецкіх вызваліцеляў. Вось Алексей Арэшка, 1923 году народжання, вёска Жарабковічы, Баранавіцкі павет. Усходніх вызваліцеляў хадзілі спатыкаць разам з маці. Уражанне яны пакінулі сумнае. Не бачыў, каб нехта дарыў ім кветкі, не чуў, каб нехта запрасіў на пачастунак. Адзенне жаўнераў было незайздроснае, непараўнальнае з адзеннем тых польскіх жаўнераў, якіх босых, бо вызваліцелі паздзіралі боты, гналі ў напрамку Баранавічаў. Людзі сталі баяцца адно аднаго, сталі завешваць вокны, каб не было відаць, хто з кім гаворыць. Заможных людзей, якія ўмелі добра працаваць і трымаць гаспадарку, назвалі кулакамі. Некаторых забралі і павялі быццам у міліцыю. Адвёўшы ад вёскі кіламетры на 2, пачалі страляць. Ці вось іншае. Міхай Служынскі, 1926 года народжання, вёска Кабылкі на Маладзеншчыне. У саветаў чамусьці заўсёды бракавала прадуктаў харчавання. Узамен на харчы насельніцтва атрымала талёны на газу, соль і цукар.
Сёння са здзіўленнем думаеш пра тое, што нават самыя заможныя сяляне сустракалі камуністаў з аптымізмам. Вось зажывем па-сапраўднаму. Але ўжо праз тыдзень галовы людзей працверазелі. Рэпрэсіі не адразу закранулі шырокія масы насельніцтва, а вось сам факт таго, што саветы ўводзяць бязлітасныя падаткі, а сама іхная дзяржава бамжоўская, стала зразумела нават дзецям. Вось, напрыклад, Евгенія Юрша, 1926 года народжання. Гэта вёска Трышубкі Слонімскага павету. Ёй на момант запісу гэтых словаў 14 гадоў. Ад нас усё вывозілі і нічога не прывозілі. Так мае боцікі сталі мне цеснымі. На пачатку вясны 1940 году цэлую ноч стаялі ў чарзе, пакуль купілі новыя боцікі. Выглядалі яны прыгожа, мелі карычневы колер. Але пакуль дайшла да школы па снезе і вадзе, яны адразу пабялелі, былі зробленыя з невыпраўленай скуры. Бацька назваў боцікі лубянымі. Для заходняй Беларусі, канешне, ўсё гэта было шокам, бо ніякіх дэфіцытаў раней ніхто з яе жыхароў не бачыў. А купіць і прывезці з-за мяжы можна было прыблізна што хоць французскія гарнітуры. Дарэчы, усіх, хто меў радню на захадзе, у Францыі ці Амерыцы пачалі цягаць на допыты. Тады ж, напрыклад, нарадзілася прыказка пра ніжнюю бялізну і хлеб. Як былі палякі, быў шоўк каля сракі. Як прыйшоў савет, то і хлеба нет. Але справа нават не ў шмоте, а ў агульнай атмасферы страху. Вось яшчэ жменька ўспамінаў. Каб дайсці да школы, неабходна было перайсці цераз чыгуначны пераезд. І вось аднойчы, зімой 1940 году, мы пачулі галасы. «Людзі добрыя, ратуйце!» Гэта былі людзі, якіх у таварных вагонах з закратаванымі дзвярыма без суду везлі ў Сібір і Казахстан. Так вывезлі некаторых сваякоў па лініі мамы. Вярнуліся недзе ў 1950-е толькі некаторыя. Частка ў ненармальным стане. Насамрэч, усе ўспаміны вяскоўцаў пра 39-40-е гады падобныя. Там няма ані слова пра тое, што людзі схадзілі ў кіно ці пра цукеркі фабрыкі «Камунарка». Там ёсць пра страх, пра дэфіцыт, пра падаткі, пра тое, што бацькі сушылі сухары, бо чакалі сваю чаргу на арышт ці дэпартацыю. Пра вялікае расчараванне, бо частка людзей сапраўды чакалі рускіх, але ўбачылі на свае вочы. І, як не дзіўна, пачалі чакаць немцаў. Тыпу, можа, хоць тыя парадак навядуць. Але давайте трошки пагаворым пра саму механіку рэпрэсіяў. Што адбылося? Калі зусім проста, перанос практыкаў усходняй Беларусі, дзе ўжо адбыўся пік тэрору ў 37-38 гадах на заходнюю Беларусь. Канечне, са сваёй спецыфікай, бо тут была польская дзяржава, вайскоўцы, чынавецкі апарат, бізнес і гэтых далей. Усё гэта саветы не маглі ператварыць адразу, таму працавалі паэтапна. Першай катэгорыяй, з якой трэба было разабрацца, новай уладзе сталі асаднікі. Гэта адстаўнікі з польскай арміі, часта ветэраны вайны 20-го году, якія атрымалі землі на ўсходніх тэрыторыях і жылі тут сем'ямі. Да іх найперш даклеілі леснікоў, бо ўзброены і ведаюць лясы, каб не было партызаншчыны. 5 снежня 1939 года Савет народных камісараў СССР прыняў рашэнне пра высяленне гэтай катэгорыі ў Сібір і Казахстан. Іншыя аддаленыя рэгіёны. На канец 1939 года НКУС БСР узяў на ўлік 8 тысяч гаспадараў, асаднікаў і работнікаў лясной варты з агульнай колькасцю 45 409 чалавек. Усё гэта ў дакументах называлі баявая аперацыя. Снежань 1939 за 2 месяцы да правядзення першага вялікага перасялення народу на новадалучаных землях Сталіну ў Маскве пайшоў даўгі дакумент з пералікам рознага дабрышча асаднікаў, якое можна дзербаніць. Маёмасць, жывёла, інвентар, карацей, усё. В настоящее время органами НКВД взято на учет около 5,5 тысяч хозяйств осадников. Эти хозяйства имеют каждое как минимум 35-40 гектаров земли, 3-4 и более лошади и в очень редких случаях 2 лошади, 5-6, иногда 10 и более коров, и в очень редких случаях по 2-3 коровы. В каждом хозяйстве осадника имеются плуги, бороны, веялки, у большинства сеялки, у многих молотилки с машинным приводом и другие машины. В каждом хозяйстве имеется как минимум 1 велосипед. Многие хозяйства имеют по 2-3 велосипеда и даже мотоциклы. А яшчэ амбары, хлявы, стайні, розныя там прыбудовы, навесы, даўгі спіс. І, канешне, вялікія запасы хлеба, падсчытаць которые трудна. Так і напісалі. І хлеб там не толькі гэтага году, але не абмолаты за 2-3 папярэднія гады.
Ну, гэта ж не парадак, савецкая дзяржава ўвесь час галодная, а тут у чувакоў хлеб за некалькі гадоў ляжыць. Ну і далей пачалі абмяркоўваць план дзербана свайго. Што аддаць батракам, што актывістам, што на агульныя нейкія склады. Тэрмін з дакументам аб'явіць абшчественным добром. Гучыць прыгожа, але па факце дзяржаўным добром. Вось цікавая ремарка пра лёс коняў. Лошади осадников, 15-20 тысяч голов, сильные и упитанные, многогодных для кавалерии и особенно для артиллерии. Использовать лошадей осадников необходимо следующим образом. Лучших лошадей отобрать для частей РККА. Наберется 6-7 тысяч. 1000 лошадей для конной милиции Белоруссии. 1000 лошадей для райисполкомов. 1000 для погранвойск. Остальные, свыше 10 тысяч, раздать безлошадным батракам и крестьянам-беднякам. Вось ты безлашадныя батракі і ёсць залаты фонд новай улады, бо іх ставяць старшынямі, звеньевымі, рознымі там начальнікамі. Нармальна карацей распачынаецца ў людзей жытуха. Днём ты ўдзельнічаеш у дзербане чужога добра, а вечарам ідзі глядзі кіно пра Чапаева. Нездарма ж саветы адкрылі ў заходняй Беларусі тыя самыя 100 кінотэатраў. Але галоўнае, калі ты безлашадны батрак, не забудь запісацца ў сялянскі камітэт ці пралезці ў органы улады. Возникает питание, навошта? Домашние вещи, оставшиеся после выселения осадников, описать и использовать по решению крестьянских комитетов. Велосипеды и мотоциклы поступают в распоряжение местных органов власти, главным образом для служебного пользования. Подпіс под гэтым документам, з якога мы даем толькі фрагменты, секретарь УК КПБП Беларусі Панамаренко. Прозвішча вялікімі літарамі. Наогул, уся гэтая савецкая ўлада, што тады, што зараз мае нейкі паталагічны фетыш на паперках, на дакладах, даведках, інструкцыях, статыстыках і вось у гэтым усім. Таму гоў чытаць дакументы далей. 7 студзеня 1940-го адбываецца спецнарада па канчатковым вырашэнні лёса асаднікаў. Слова шэф УНКУС Рэспублікі Лаўрэнцію Цанаве, бо чалавек вельмі падрабязна і дэтальна кажа, што, каго, як забіраць і як вывозіць. Как практически они проведут эту операцию? К рассвету группа товарищей направляется в семью осадника, принимает все меры для того, чтобы не было бегства и сопротивления и других каких-нибудь эксцессов. После этого объявляет семье осадника, что на основании всяких вещей он подлежит выселению и что он имеет право с собой взять то, что ему необходимо для месячного прожиточного минимума, постельные принадлежности для всех членов семьи, одежду и так далее. И приступает немедленно к практическому проведению. После этого направляется в другое хозяйство и в третье, если этой группе товарищей поручено провести 3 операции. Цанава дае інструкцыі, што рабіць, калі людзі не паспелі папярэдзіць адно аднаго, каб не крычалі, не супраціўляліся. Усё маецца ў дакументах. Звярніце ўвагу, няма дыскусіі пра прычыны высялення, бо высяляюць сям'ю на аснаванні всякіх вещей. Гэта і ёсць юрыдычнае абаснаванне. Пытанне толькі ў тэхніцы і яшчэ красамоўнае з протоколу. Вопрос. У меня имеются 2-3 селения, где сплошные осадники. Деревни целые. Цанава. Выселим всех. 9 студня 1940-го план зацверджаны. Першая масавая аперацыя прайшла роўна праз месяц 10 лютага 1940-го за один дзень. То бок скончылі да ночы. Другая дэпартацыя 13 красавіка 1940-го. Па яе выніках выселена 8055 сем'яў. Разам гэта 26 777 чалавекаў, жанчынамі і дзецьмі. То бок людзей забіралі да бліжэйшай чыгуначнай станцыі і ў вагонах для ската, ну гэта не перабольшванне, так і было, везлі на ўсход. Ну і тут ужо не толькі пра асаднікаў, бо спіс пашыраецца. Памешчыкі, афіцэры, паліцэйскія, служачыя, леснікі, камерсанты, колішнія мігранты і антысаветчыкі, нават ксяндзы, монахі і монахіні. Кулакі ў той самай катэгорыі. Можаш быць не палякам, а праваслаўным беларусам і нават сімпатызаваць камуністам, але калі ты маеш 20 гектараў зямлі, 3-4 кані, 3-15 кароў, табе кабзда. Ёсць канкрэтныя апісанні прыкметаў кулака і лайфхакі, як яго пазнаць. Кулак можа працаваць сваімі рукамі, без наёмнай рабочай сілы, але ад гэтага ён не перастае быць кулаком. Сабірайся, паехалі. 29 чэрвеня 1940-го трэцяя дэпартацыя. Цікава, што вось яна закранула
вялікую колькасць бежанцаў з захаду, тых, хто бег на ўсход ад нацыстаў. Тут 7224 сям'і, то бок 22 879 чалавекаў. Чацвёртая дэпартацыя 19-20 чэрвеня 1941 года. Глядзіце, наколькі падрабязна все задакументавана. То бок і чацвёртая дэпартацыя гэта за 2 дні да нападу немцаў. То бок, каб вы разумелі, на ёй бы ніфіга не скончылася. І, як не парадаксальна, толькі новы віток вайны перашкодзіў гэтаму сістэмнаму працэсу зачысткі. Магла быць 5-я, 6-я, не ведаю, 10-я дэпартацыя. У кантэксце гэтай апошняй аперацыі цікавы дакумент совершенно секретна ад Цанавы да Панамарэнкі. Давайте яго пачытаем больш падрабязна. Агулам рэпрэсавана цягам той аперацыі 24 412 душ. Цікава, што ў дакуменце так і пішуць. Душы, нібыта Гоголь. Душ. З іх больш за 2000 контррэвалюцыйны элемент. Там палякі, беларусы, украінцы, габрэі, рускія арыштаваныя. Іх расавалі па турмах, а некаторых вельмі верагодна расстралялі ў курапатах. А вось выселена на край свету больш за 22 000 чалавек. Гэта ўжо часто сем'і з дзецьмі. Давайте мы гэта не будзем чытаць, а дамо просто на экран. Тут жонкі, блізкія арыштаваных, тых, хто хаваецца, тых, хто за мяжой, тых, каго злавілі, каго не злавілі. Карацей, уся віна людзей просто ў тым, што яны сям'я ворага народу. Дарэчы, вось гэтая апошняя аперацыя праходзіла за пару дзён да вайны. І вось уявіце, нападаюць немцы, а турмы забітыя людзямі. Ну і ўзнікае резоннае пытанне, што з імі рабіць. Пра гэта кажа нам пратакол паседжання бюро ЦК КПБ 22 чэрвеня 1941 года о заключенных, содержащихся в тюрьмах западных областей, приговоренных к ВМН. Что там постановили? Поручить товарищу Цанаве и товарищу Матвееву передать директиву об исполнении приговоров в отношении осужденных к ВМН, содержащихся в тюрьмах западных областей БССР. Эта директива развязывала руки, то бок можно просто страляць тых, хто сядзіць у турмах, пакуль не прыйшлі немцы. Прычым не толькі тых, хто сказаны да вышэйшай меры, але і іншых, каго не паспелі этапаваць на ўсход, што уласна і адбывалася. Усе гэтыя дакументы тупа фільм жахаў з элементамі, зразумела, дэтэктыва. Бо ты паспрабуй усё гэта прааналізуй і не паедзь кукухай. Бо дэпартацыі асобна, арышты асобна, вышэйшая мера наказання асобна, канфіскацыі асобна, беспредел на месцах наогул не трапляе ў дакументы, то бок ён як мае быць. Тут цэлы інстытут трэба, каб гэта ўсё апрацаваць, плюс асобны інстытут, каб распавесці людзям і каб усё было зразумела. Зразумела, што асобна ідуць рэпрэсіі супраць палякаў, асобна ідуць рэпрэсіі супраць габрэяў, як правіла камерсантаў, асобна супраць святароў, асобна супраць былых белагвардзейцаў, якія хаваліся ад савецкай улады ў Польшчы, але савецкая ўлада пра іх памятала. Асобна пра беларусаў і застаўшыхся дзеячоў БНР. Пра іх таксама вельмі добра памяталі. 30 верасня 1939 года ў Вільні быў арыштаваны, напрыклад, Антон Луцкевіч, і ён загінуў. Арыштаваны першы рэдактар нашай Нівы, ужо даволі немалады, Александр Уласаў, таксама загінуў. Арыштаваны аўтар гімну «Мы выйдзем шчыльнымі радамі» Макар Касцевіч, і ён загінуў. Наталья Арсеньева была арыштавана, але ёй пашчасціла вырвацца. Пазней яна напіша свой гімн «Магутны Божа». Карацей, доўгі і вельмі трагічны спіс. Просто уявіце, што з кастрычніка 39-го па ліпень 40-го менш чым за год у 5 заходніх абласцях НКУС выявіла і ліквідавала 109 розных падпольных арганізацый. Нечым нагадвае барацьбу з чатамі пасля 2020 года. Вось чат і ўсе, хто ў гэтым чаце, ужо тэрарысты, экстрэмісты і все яны палягаюць ліквідацыі. Але выявіць арганізацыю гэта вельмі часта прыдумаць гэтую арганізацыю і ліквідаваць. Бо тое самае з барацьбой са шпіёнамі. Давайте на сёння апошні фрагмент дакумента ад 15 кастрычніка 39 года з пералікам ворага народаў, старастаў, чыноўнікаў, беглых з тэрыторыі СССР, і там 3535 чалавек. Адразу кажу, што агенты польскай выведкі і паліцыі там у асобнай катэгорыі. Але пры гэтым пункт 10 агенты германскай разведкі 3 чалавека. Пункт 11 абвіняемыя шпіянажы 392 чалавекі. Арыфметика 392 мінус 3 равно 389 чалавекаў. Чые, скажыце, калі ласка, гэта шпіёны, гэта 389 чалавекаў. Японскі, амерыканскі, парагвайскі, чылійскі, чые. Ці яны самазанятыя шпіёны і шпіёняць
паспрабуйце самі на сябе. Напішыце, ласка, у каментарах, калі вы разумееце гэтую бздуру. Ёсць падлікі пра тое, што з верасня 39 па лета 41 на новадалучаных да СССР абласцях агулам разам з заходняй Украіны быў рэпрэсаваны 1 мільён чалавек. Беларусы, украінцы, палякі, габрэі, рускія, чэхі, усе. Дарэчы, у турму траплялі у тым ліку габрэі, якія з рызыкай для жыцця беглі з нямецкай зоны акупацыі ў савецкую, каб там уратавацца, і іх таксама чакала турма. Проста паспрабуйце паглядзець на гэтую гісторыю ў прагрэсіі. Каб вайна з немцамі пачалася на 5 год пазней у якім-небудзь 1946, напрыклад, якая б там у гэтых спісах магла бы быць лічба. Давайте вернемся до таго, з чаго пачыналі. Да артыкулу Савецкай Беларусі за мінулы год пра тое, до і после 1939 года пачувствуйце разніцу. Даволі рэкламны слоган. Пра 997 трактароў, 100 кінотэатраў, 92 дамы культуры, 220 бібліятэк. Як стала кайфова пры СССР? Ну, тыпу, што ж вам та не падабаецца? Дык вось, мы ніколі іх не зразумеем, а яны, напэўна, ніколі не зразумеюць нас. Саўковае мысленне — гэта думаць колькасцю трактароў і сеялак на душу насельніцтва, літрамі там надояў, гектарамі зямлі. Там няма чалавека, яго лёсу, яго дзяцей, яго прыватнай маёмасці, яго планаў на жыццё. Там ёсць толькі статыстыка, як на птушкафабрыцы. То бок, універсальная ісціна, што чалавек мае быць свабодны і адчуваць сваю персанальную бяспеку, яна ім цалкам незразумелая. Ані тады ў 1939, ані зараз у 2025. Вось, у прынцыпе, і вся розніца. Няхай спрошчана. Таму для іх 17 верасня свята і дзень адзінства. Ну, а для нас гэта дзень адзінства ў адной турэмнай камеры. Разам, але неяк не вельмі весела. Заходняя Беларусь мела стаць проста такой самай шчаслівай, як і ўсходняя. Калі мы памыляемся, welcome у каментары, сустрэнемся, паразмаўляем, абмяркуем усё. Ну і сам працэс саветызацыі Заходняй Беларусі, канешне, працягнуўся ўжо пасля 1944 года. Гэта асобны сюжэт, не менш цікавы. Пішыце, абавязкова зробім. Нагадваем, мы канал «Загляне сонца». Калі вам падабаецца наша праца і наша культура, можна падтрымаць нас капейчынай. Усе адпаведныя інструменты ёсць у апісанні відоса. Дзякую вам велічэзна за прагляд. Дзякую велічэзна за донат. Давайце беларусець разам.